Фізкульт, прывітанне, паважаныя аматары футбола. Вітаю вас на канале Таптальны футбол. І сёння мы працягваем расповед пра гісторыю удзела мінскага «Дынама» у пераможным чэмпіянаце Савецкага Саюза 1982 года. Завяршыўшы свае выступленні ў розыгрышы Кубка СССР, мінчане вярнуліся ў Мінск, у сталіцу Беларусі, дзе прадоўжылі падрыхтоўку да матчаў чэмпіянату краіны, у якім ім трэба было стартаваць ужо 26 сакавіка перад вачыма дзесяткаў тысяч мінскіх аматараў футболу. Складальнікі календара турніру прапанавалі дынамаўцам сапраўдную праверку баяздольнасці, вызначыўшы ў ім у якасці саперніка ў першых матчах маскоўскія каманды «Дынама» і «Спартак». Нагадаем, што гэтыя два калектывы занялі па выніках папярэдняга чэмпіяната адпаведна 4-е і 2-е месца. Сустрэча з маскоўскімі аднаклубнікамі павінна была адбыцца як ніколі рана. Дагэтуль мінчане адкрывалі чэмпіянат Савецкага Саюза гульнямі на сваім полі, не на паперы, а менавіта ў Мінску, вельмі рэдка. Свой самы першы матч у вышэйшай лізе чэмпіянатаў Савецкага Саюза мінскія дынамаўцы правялі 27 красавіка 1941 года супраць ленінградскага «Спартака», у якім перамаглі з лікам 2-1. А потым другі і пакуль што апошні раз адкрывалі дынамаўцы чэмпіянат Савецкага Саюза ў вышэйшым дывізіёне 2 мая 1962 года сустрэчай менавіта супраць маскоўскага «Дынама», у якой, на жаль, саступілі з лікам 0-2. І вось праз 20 год зноў стартавалі ў чэмпіянаце Савецкага Саюза матчам з маскоўскім «Дынама». Падрыхтоўка да першага матча вялася не толькі футбалістамі і трэнерамі, але і тымі, ад каго залежала, ці пройдзе гульня у такіх цяжкіх умовах надвор'я. У гэты час у Мінску яшчэ не сышоў снег, і кіраўніцтвам стадыёна «Дынама» было прынята рашэнне для падрыхтоўкі травянога газона пакрыць яго поліэтыленавай плёнкай, зрабіць падагрэў поля. Гэта зараз няма праблемы, а тады, у 82 годзе, гэта было навінкай. І за агульную справу па падрыхтоўцы футбольнага поля да першага матча сезону узяліся шматлікія установы. Напрыклад, на ўборку тэрыторыі была змабілізаваная моладзь, у асноўным студэнты і вучні мінскіх вучэбных устаноў. Аўтамабільны трэст горада Мінска вылучыў транспарт, якім было вывезена са стадыёна больш за 10 тысяч тонн снега. Дапамаглі спорткамбінату «Дынама» таксама ўпраўленне Белхімснабыта, Саўгас Броўкі і многія іншыя. І, дарэчы, стартавалі ў чэмпіянаце краіны не толькі асноўныя склады каманд, але і дублёры. І як толькі стала вядома аб тэрмінах адкрыцця сезона ў Мінску, паўстала пытанне, а дзе іграць дублёрам? Дзе праводзіць гульні дубліруючых складаў каманд? І вырашылі, што 25 сакавіка 1982 года першы матч чэмпіяната Савецкага Саюза паміж дублюючымі складамі каманд вышэйшай лігі пройдзе ў Стоўбцах. І ўжо 17 сакавіка мінчане правялі на мясцовым стадыёне ў Стоўбцах двухбаковую гульню. Такім чынам, усё было гатова да паспяховага пачатку 45-го чэмпіяната Савецкага Саюза па футболе. Заставалася маленькая дробязь перамагчы ў гэтай першай гульні. І футбалісты не падманулі чаканняў сваіх заўзятараў, але аб усім па парадку. У асноўным складзе мінчан не было капітана каманды Юрыя Пудышева, атрымаўшага пашкоджанне, і якое дазволіла яму выйсці на поле толькі ў 6-й гульні сваёй каманды. І таму уздымаць дзяржаўны сцяг Савецкага Саюза пад гімны Савецкага Саюза і БССР давялося Юрыю Курненіну, а таксама Александру Мінаеву, капітану маскоўскага «Дынама».
Калі пачалася гульня, шматлікія аматары футболу, а іх, не гледзячы на халоднае надвор'е, сабралося каля 35 тысяч, пабачылі ў гульні сваіх улюбёнцаў новыя фарбы. Атакі мінчан не спыняліся ні на хвіліну, сціхнуўшы толькі незадоўга да заканчэння гульні. Нягледзячы на безумоўную перавагу, мінскія дынамаўцы здолелі правесці толькі адзін мяч у вароты сапернікаў. У самым пачатку другой паловы гульні Александр Прокопенко скарыстаўся дакладным дыяганальным пасам Віктара Шышкіна з левага фланга атакі і адкрыў лік у гэтым матчы. А зараз вы можете ўбачыць, як мінскія дынамаўцы адкрылі лік у гэтым матчы. На самым пачатку другой паловы гульні Віктор Шышкін прайшоў па леваму флангу, зрабіў дакладную перадачу, дыяганальную перадачу на супрацьлеглы фланг, дзе Александр Прокопенко скарыстаўся яго пасам і адсюль прабіў у бліжні вугал варот Мікалая Гантара. Гэта быў вугал ворот галкіпера, але удар быў настолькі дакладны, што нічога ён не мог зрабіць. І гэты гол аказаўся адзіным у матчы і стаў пераможным для мінскіх дынамаўцаў. 1-0 Александр Прокопенко. Тады мала хто верыў, што гэты гол застанецца апошнім, але шматлікія атакі гаспадароў поля былі безвыніковымі. А што госці? А нічога, зусім нічога. Ніводнай асэнсаванай атакі на вароты мінчан не здолелі арганізаваць маскоўскія дынамаўцы за ўсе 90 хвілін матчу. Па заканчэнні гульні дырэкцыя стадыёна ўзнагародзіла памятнымі прызамі лепшых гульцоў сустрэчы ад абодвух бакоў. Юрый Курненін і былы мінчанін Александр Галаўня, які яшчэ сёлета гульняў за мінскае дынама. А таксама аўтар першага гола сезона на мінскім стадыёне Александр Прокопенко. Такім чынам, усе прызы дасталіся фактычна мінчанам. Дарэчы, Александр Галаўня даволі паспяхова гуляў за маскоўскія дынама і лакаматыў на працягу 9 сезонаў, а потым з'ехаў у ЗША, дзе разам з Сан-Дыега Сокерс станавіўся двойчы чэмпіёнам краіны па індор-футболе. А зараз ён жыве ў Сан-Дыега і працуе ў найбуйнейшым казіно Каліфорніі. Вось такія справы. Праз 3 дні мінчане сустрэліся на футбольным полі з маскоўскімі спартакаўцамі. У першым матчы масквічы згулялі ўнічыю ў Ленінградзе з мясцовым зенітам 0-0 і, натуральна, былі настроеныя на перамогу ў Мінску. Нягледзячы на поспех гаспадароў у першым матчы супраць маскоўскага дынама. І я павінен сказаць, што ніколі сустрэчы мінская дынама і маскоўскага спартака не праходзілі сумна. Вось і гэтым разам аматары футболу, хоць і не ўбачылі багаццё забітых мячоў, затое атрымалі ад гульні сапраўднае эстэтычнае задавальненне. З першых хвілін госці намацалі ў абароне суперніка слабае месца. У гаспадароў, у мінскіх дынамаўцаў, на пазіцыі правага абаронцы гуляў Сергей Гоцманаў, які дагэтуль ніколі не гуляў на гэтай пазіцыі. Але гэты чыннік ніяк не паспрыяў масквічам. Гоцманаў гуляў у абароне, але часцей яго можна было ўбачыць на самым вастрыі дынамаўскіх атак. Першая палова матчу прайшла з прыкметнай перавагай гаспадароў поля, якія літаральна не давалі масквічам спакойна дыхаць. І на 20-й хвіліне матча капітан каманды Юрый Курненін імкліва прайшоў па левым фланзе атакі і завяршыў праход дакладным пасам за спіны абаронцаў суперніка. Да гэтай перадачы рвануліся адразу 3 партнёры, і самы удачлівы, з якіх 19-гадовы Андрэй Загмантовіч мацнейшым стрэлам пад папярэчыну адкрыў лік сваім галам у вышэйшым савецкім футбольным дывізіёне. А зараз вы можете пабачыць, як мінскія дынамаўцы адкрылі лік у матчы супраць Спартака. І гэта здарылася на 20-й хвіліне матча. Юрый Курненін прайшоў па свайму левому флангу, дзесьці да гэтай точкі, кропкі, і адсюль зрабіў перадачу за спіны абаронцам Спартака. Яны апыніліся прыблізна ў гэтых кропках. І 3 мінскіх дынамаўцу, адзін з іх Андрэй Загмантовіч,
былі на гастрые атакі, і менавіта 19гадовы мінчанін Андрэй Зігмантович от з гэтай пазіцыі прабіў пад папярэчыну варот Рыната Дасаева. Рынат Дасаев выцягнуў мяч з варот. І такім чынам мінскія дынамаўцы адкрылі лік у матчы, і гульня і закончылася з такім самым лікам 1-0. А ў другой палове матчу масквічы павялі настойлівыя атакі на вароты гаспадароў, часамі ўсёй камандай пераходзячы на палову поля мінчан. Найбольшая колькасць атак спартакаўца адбывалася менавіта на правым фланзе мінскай абароны, але Сергей Гоцман упэўнена перашкаджаў супернікам ствараць хоць нешта вартае пільнай увагі. У гэтым яму безумоўна дапамагалі партнёры па камандзе. Тады спартакаўцы пачалі ціснуць на левы фланг, дзе небяспечна для мінчан дзейнічаў Сачноў. Менавіта яго намаганнямі было створана некалькі павярховых перадач, з якімі, аднак, абаронцы мінчан і галкіпер Михаил Вергаенко справіліся даволі лёгка. Так працягвалася амаль што да самага канца матчу. І вось тады, калі адзіны удар па варотах мог усё змяніць, на першы план выйшаў непараўнальны Александр Прокопенко, чыя дуэль з Юрыем Гаўрылавым, яго калегам па амплуа з маскоўскага боку, скончылася адметнай перавагай нашага джигіта. Ён пераўзыходзіў спартакаўца і ў рухомасці, і ў арыгінальнасці прынятых рашэнняў. А напрыканцы паядынку груба памыліўся дэбютант Спартака Іван Вішнеўскі. Але маладыя дынамаўцы не здолелі пакараць сапернікаў другім голам. Дарэчы, пра Івана Вішнеўскага. Іван Вішнеўскі нарадзіўся на Цярнопольшчыне, што ва ўкраіне, і пачынаў сваю доўгую кар'еру гульца ў вінніцкай Ніве. Даволі няўдала згуляў за Спартак у тым сезоне 1982 года, правёўшы толькі 2 матчы ў складзе каманды. Але потым, стаўшым гульцом Днепрапетроўскага Дняпра, знайшоў сваю каманду. З ёй ён стаў чэмпіёнам Савецкага Саюза, уладальнікам Кубка СССР, а ў складзе зборнай Савецкага Саюза віцэ-чэмпіёнам Еўропы 1988 года. І пасля гэтага Вішнеўскі даволі ўдала гуляў у складзе турэцкага Фенербахчэ ў сезоне 1989-90, стаўшы ўладальнікам суперкубку Турцыі. Дарэчы, вароты Фенербахчэ тады абараняў легендарны Тоні Шумахер, нямецкі галкіпер, а лідарам атак быў турэцкі супербамбардзір Танджу Чолак. Пасля гульнявой кар'еры у Вішнеўскага былі некалькі сезонаў у трэнерскім штабе Днепрапетроўскага Дняпра, калі галоўным трэнерам там працаваў не чужы беларускім аматарам футболу Бернт Штанге. На вялікі жаль, жыццё Івана Вішнеўскага перапыніла бязлітасная хвароба. Яму было толькі 39 гадоў. Але вяртаемся ў Мінск. Там 29 сакавіка 1982 года спартакаўцы павінны былі ў канцы матча зраўняць лік, але Александр Калашнікаў, дабіваючы мяч пасля выратавання варот Михаілам Вергіенкам, які адбіў моцны стрэл Эдгара Геса, з плошчы варот магутным ударам адправіў мяч далёка на трыбуны. Ось такім чынам мінская Дынамо атрымала другую запар перамогу у чэмпіянаце, па чарзе абыграўшы маскоўскіх грандаў савецкага футбола. Але гэта быў толькі пачатак вялікага шляха мінскага Дынамо да залатых медалёў 1982 года. І ў наступны раз гаворка ў нас пойдзе пра першы выезд мінчан на Каўказ, дзе яны згулялі ў 3-м і 4-м турах чэмпіянату Савецкага Саюза супраць тбіліскіх дынамаўцаў і ерэванскага Арарата. Але аб гэтым мы пагаворым, калі сустрэнемся з вамі у наступны раз на нашым канале. Да скарэйшага пабачэння.